Лятучы універсітэт прадстаўляе уводзіную філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслілі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Гэты цыкл размоваў мы задумывалі як уводзіную ў філасофію, прычым не ў нейкую філасофію агулам, філасофію як дысцыпліну, а уводзіную ў філасофію, якую разгортваеце вы тут і цяпер. І мінулым разам я запыталася пра тое, што ёсць прадметам вашай філасофіі, бо я памятаю, што раней вы заўсёды давалі вельмі канкрэтны адказ. Вы казалі, што прадметам ці аб'ектам вашай філасофіі з'яўляецца мысленне. І гэта на сёння адзіны аб'ект, які варты таго, каб філосафы да яго звярталіся. Мінулым разам вы неяк па-іншаму пачалі адказваць на гэтае пытанне, і мяне цікавіць, а чаму зараз вы не можаце сказаць, што мысленне з'яўляецца тым галоўным пытаннем, з якім вы працуеце? Мяне амаль ніколі не бянтэжыць, калі я не маю адказу на тое ці іншае пытанне. А вось калі ў мяне некалькі адказаў на пытанне, прычым розных і па-рознаму сфармуляваных, з розных бакоў зразумелых, лагічных адказаў, вось тут я бянтэжуся. Ведаеце, адным з паказчыкаў культурнасці чалавека з'яўляецца яго рэфлексіўнасць і разуменне тых пачуццяў, тых эмоцыяў, якія ён у дадзены момант перажывае, мае. І вось мы казалі, напрыклад, пра такое пачуцце, як экзістэнцыйны жах. А філосаф яшчэ вельмі часта бывае бянтэжаным. І таксама адчувае гэтую збянтэжанасць, і яна пэўным чынам вызначае той адказ, які я магу выбраць у дадзены момант на пастаўленае пытанне. Я магу вам сказаць і сёння, як 10 гадоў і, напэўна, раней, адным словам адказ на гэтае пытанне. Так, галоўным прадметам, які сёння павінен быць у цэнтры філасофствавання, гэта мысленне. Але, казаўшы на гэта адным словам, я, напэўна, не дасягнуў мэтаў філасофскай размовы. То бок я гэтым словам амаль нічога не патлумачу, і я гэтым словам хутчэй выклікаю такія аўтаматычныя, шаблонныя спосабы разумення, якія распаўсюджаны ў сённяшнім свеце. Бо хто ж не ведае, што такое мысленне? Кожны чалавек так ці інакш мяркуе пра сябе, што ён мысліць. А гэта значыць, што паколькі ён гэта робіць, і робіць гэта свядома, то значыць ён і ведае. Бо калі мы штосьці робім падсвядома, несвядома, тады мы і не ведаем, што гэта такое. А вось калі свядома мыслім, значыць мы ведаем, што такое мысліць. Але якраз мысленне сталася выклікам у тых праблемных сітуацыях, у якіх апынулася філасофія і навука 19 стагоддзя. Я ўжо ўзгадваў так званы антропны прынцып і фактар назірання у дабычы ведаў і вытворчасці ведаў. І гэта таксама простыя нейкія адказы, простыя такія формулы, але за імі стаіць велізарны клубок метадалагічных, філасофскіх, навуковых праблемаў. Што значыць, што нашая веда пра аб'ект залежыць ад назіральніка? Ну, што такое назіральнік? Это ідэальны назіральнік, это ж не я. Як такі, ці там хтосьці, хто стаіць за пультам кіравання фізічным эксперыментам, назіральнік – гэта ідэальная фігура, якая выкарыстоўваецца пры тлумачэнні таго, што ёсць веда пра той аб'ект, які мы даследуем, які мы вывучаем. І тады у нас аб'ект нашай зацікаўленасці падвоюецца. Да гэтага часу, вось пераломнага пэўнага часу філасофіі навукі, веда заўсёды атаясамлівалася з аб'ектам. Ну, калі я нешта ведаю, і моя веда больш-менш дакладная, значыць, гэта веда належыць аб'екту.
яна не суб'ектная, яна аб'ектыўная веда, яна уключана ў аб'ект, пра які мы зараз гаворым, дбаем, з якім маем справу. А тое, што належыць суб'екту, гэта ўсё палягала якраз элімінацыі, каб гэта выключыць, выкрэсліць, каб засталася толькі вось гэта аб'ектыўная веда, веда, якая адпавядае аб'екту. А як толькі з'яўляецца ў тлумачэнні веды пазіцыі назіральніка, то тады мы раздвойваем прадмет нашай цікавасці і кажам, трэба разабрацца не толькі з аб'ектам, а і з самой ведай. А як жа ж пабудаваная наша веда і якое дачыненне ў гэтым сэнсе веда мае да аб'екта, нават калі гэтая веда вельмі дакладная. І тут у філасофіі на гэты момант з'яўляюцца цэлы шэраг сваіх уже філасофскіх дысцыплінаў. Напрыклад, пачынаюць вывучаць веду. А як пабудаваная веда? І з'яўляецца такое адгалінаванне філасофіі, як эпістемалогія. І гэта вельмі істотна і вельмі важна, бо раней пра веду казалі, і нават філосафы, нават рэфлексіўныя філосафы, казалі менавіта ў гэтым метафізічным сэнсе, калі веда і аб'ект – это адно і тое ж. І чым дакладней веда, тым яна больш адпавядае гэтаму аб'екту, ну і наадварот. А зараз мы развялі па розныя бакі вось аб'ект, вось веда, і гэта веда пэўным чынам не атаясамліваецца з аб'ектам, яна ўключае ў сябе суб'екта, і тады мы накіроўваем свае здольнасці пазнання яшчэ і на суб'екта. І гэта дало штуршок, вялікі штуршок да развіцця дысцыплінаў, навукаў, ці навукаў не ў гэтым сцыентысцкім сэнсе, а гуманітарных навукаў, якія пачалі вывучаць суб'екта, то бок чалавека, свядомасць. Але і гэтага было мала, бо мы можам адвярнуцца ад аб'екта і павярнуцца да суб'екта і атрымаем таксама не поўны аб'ект, не поўную схему. Аб'ект-суб'ектная схема, вось якую яшчэ Шопенгауэр пачаў крытыкаваць і сумнявацца ў ёю, яна застаецца пры гэтым пераносе інтарэса ад аб'екта да суб'екта. А больш, скажем, лагічным, больш дыялектычным у гегелеўскім сэнсе з'яўляецца сістэма суб'ект і аб'ект, і тое, што адбываецца паміж імі. А што адбываецца паміж імі? Паміж імі адбываецца пэўнае ўзаемадзеянне, якое мы можам разглядаць у самых розных формах. Ну, напрыклад, праца з аб'ектам, ці угляданне, сазерцанне гэтага аб'екту без дачынення да яго. А і тое, і другое мы яшчэ можам абагульніць такім паняццем, як дзейнасць. Таму больш слушным з'яўляецца не разварот ад пазнання аб'екта на пазнанне суб'екта, а выхад па-за гэтай сістэмы і пачынаць разглядаць саму сістэму ўзаемадзеяння суб'екта з аб'ектам і разумець, што тое, што з'яўляецца ведай, то бок тое, што можа сфармулявана быць суб'ектам пра аб'ект, з'яўляецца вынікам дзейнасці суб'екта з аб'ектам, а не уласцівасцю самого аб'екта ці выдумкай самого суб'екта. І вось так з'яўляецца паступова, праступае, як пры праяўцы фотапаперы, новы аб'ект зацікаўленасці філасофіі – дзейнасць. Вы зараз такую зрабілі рэтраспектыву. Это пра тое, як паўставалі пытанні пра мысленне і пазнанне ў 19 стагоддзі, ну і трошкі далей. Але гэта ўжо нейкія адказы на пытанні. А ў чым сёння пытанні? Нет, я зараз не даю адказы. Я хутчэй крытыкую тыя адказы, якія былі, каб падысці да больш грунтоўнага адказу на ваша пытанне. Бо глядзіце, што атрымоўваецца. Калі мы маем сапраўдны паварот філасофіі да суб'екта, то мы можам у гісторыі налічыць цэлы шэраг філасофскіх накірункаў, новых навуковых дысцыплінаў, якія ажыццяўлялі гэты паварот. І там яны таксама даследавалі мысленне. Но якім чынам даследавалі мысленне? Мысленне як уласцівасць суб'ект. Бо аб'ект – это тое, што не мысліць. А суб'ект – это тое, што мысліць, і мысліць яно менавіта пра аб'ект. Ці, можна сказаць іначай, мысліць пра аб'ект і мысліць аб'ект. Уласна кажучы, аб'ект і з'яўляецца аб'ектам толькі як рэч мыслення. Тут трэба разумець наступнае. Зноў, вяртаючыся яшчэ да больш глыбокай даўніны, калі паўстала гэта радыкальнае сумненне.
Мы тады, чалавецтва маецца на ўвазе, філасофія, усвядомілі, што свет не той, якім ён нам падаецца, якім ён нам бачыцца. Трэба дакапацца да таго, чым ён ёсць, а не толькі падаецца. І вось аб'ект – гэта тое, што не падаецца нам, а тое, што нібыта ёсць, існуе. Тут мы тады гаворым, што зямля, напрыклад, па якой мы ходзім, падаецца нам плоскай. А вось насамрэч, як аб'ект, яна круглая. І тысячагоддзямі людзі ведалі ўжо, што зямля круглая, што яна шар, але ніколі гэтага не бачылі. Яны адкінулі вось тое, што ім падаецца, і дакопваліся да таго, чым гэта з'яўляецца насамрэч. Таксама і з другімі аб'ектамі навукі. Навука ж даследуе ідэальныя аб'екты. Мы ніколі не бачылі на ўласныя вочы тых самых атамаў, шмат яшчэ чаго, прамалінейны рух, там, электрычнасць і так далей. Усё гэта з'явы, якія дазваляюць нам звярнуць сваю свядомасць на гэтыя з'явы, і вось ужо ў свядомасці мы выбудоўваем гэтыя аб'екты, якія пачынаем вывучаць. У гэтым сэнсе свядомасць з'яўляецца першаснай. Ну і так гэта было ў фенаменалогіі пазначана. А іншы накірунак кажа, што тут справа не толькі ў тым, што наша веда пра аб'ект і сам аб'ект ствараюцца свядомасцю, а тое, што ўзаемадзеянне аб'екта, які ўскрываецца нашым мысленнем за бачнасцю, за тым, што нам падаецца, тое, што павінна нібыта існаваць насамрэч, з'яўляецца прадуктам нашага ўзаемадзеяння з гэтым. Працы, напрыклад. Таму, скажем, калі мы бачым скульптуру, то мы ў захапленні, як глядачі, разглядаем яе, захапляемся майстэрствам скульптара, а скульптар гэта рабіў. Ён працаваў з камнем. Мы ўжо бачым не сам камень, з якога зроблена фігура Давіда, ці Майсея, ці Венеры Львовскай, мы бачым саму фігуру. А скульптар гэта рабіў. Ён працаваў з камнем, а выпрацоўваў скульптуру. І гэта розныя рэчы. Так і тут тое, што мы маем як аб'ект, з'яўляецца прадуктам нашага мыслення, нашай працы з ім. І вось глядзіце, у чым розніца, напрыклад, псіхалагічнага даследавання мыслення і таго, як мы падыходзім да мыслення. Мы кажам, што мысленне – гэта такая дзейнасць, якая паўстае паміж стасункамі ўзаемадзеяннем суб'екта і аб'екта. А псіхалогія, шмат яшчэ якія накірункі філасофіі разглядаюць мысленне як уласцівасць суб'екта. То бок, мысліць чалавек, які працуе з каменем. Напрыклад, скульптар мысліць камень і мысліць скульптуру, фігуру, якую ён з гэтага камня зробіць. І таму трэба даведацца, як ён сам мысліць. Не даследаваць саму дзейнасць, што робіць скульптар з каменем, каб з яго паўстала фігура, а капацца ў свядомасці, уласцівасцях самого скульптара. І так паўстае вельмі простае ў гуманітарных навуках тлумачэнне, якое нагадвае колішнюю сітуацыю ў хіміі. Я это называю флагістоннай тэорыяй. Кажам, мы бачым, што некаторыя рэчавіны гараць, і імкнемся патлумачыць сабе, а чаму адныя гараць, а іншыя не гараць. І тады мы кажам, як казалі хімікі ще 18 стагоддзя, што у тых рэчавінах, якія гараць, ёсць асобы складнік, флагістон. Там, дзе ён ёсць у складзе рэчавіны, тыя рэчавіны гараць. Калі флагістона няма, это не гарючае. І тады флагістон як уласцівасць пэўнага класу рэчавін. І калі вот з такім падыходам пачынаюць працаваць з мысленнем, яго разглядаюць як здольнасць, як уласцівасць суб'екта і імкнуцца знайсці яго у суб'екце. Адныя шукаюць яго у структурах мозгу, другія шукаюць яго у электрычнай актыўнасці мозга, ну і так далей, так далей. А мысленне не ў гэтым. Мысленне ва ўзаемадзеянні суб'екта з аб'ектам і адарваўшы аб'ект і засяроджыўшы сваю ўвагу толькі на суб'екце, нічога не зразумеем пра мысленне. Ось я б тады хацела спыніцца адмыслова на такой радыкальнасці гэтай тэзы. Вы кажаце,
што мысленне гэта не ўласцівасць чалавека, гэта пэўныя стасункі чалавека ці чалавецтва з светам. І гэтыя стасункі калісьці паўставалі, развіваліся і, магчыма, развіваюцца і далей. Я правильно разумею? Ну, можа быць, толькі я зараз не пачынаў размову пра генезіс гэтага, як гэта паўставала. Бо ўсялякі раз мы маем справу са светам, які тут і зараз. Мы, сучасныя людзі 21 стагоддзя, узаемадзейнічаем з гэтым светам. І гэта наша мысленне. Як гэта было ў краманьёнцаў, якія вынайшлі агонь, я не ведаю. Ну, я думаю тут не пра краманьёнцаў. Я думаю пра тое, што калі мысленнем характарызуюцца нейкія стасункі чалавека і света, то ў гэтых стасунках напрацоўваюцца нейкія інструменты. Так, і чалавецтва калісьці пачынала іх напрацоўваць і працягвае, і гэта такі больш шырокі і грунтоўны інструментар ці менш шырокі і грунтоўны інструментар. То бок, калі гэта не пра ўласцівасць чалавека, а пра стасункі, дзейнасць, інструменты, то гэта можа быць аддзелена ад чалавека. Конечно. І вось тут, падхапіўшы гэтую вашу развагу, я засяроджу нашу увагу на двух момантах. Першы момант. Так, менавіта ўзаемадзеянне суб'екта і аб'екта дае нам падставы вылучаць асобы аб'ект мыслення. Сярод розных тыпаў ўзаемадзеяння мысленне – гэта адна з формаў вось такога ўзаемадзеяння суб'екта і аб'ект. Адна з іх. Таму мы і разглядалі мысленне як дзейнасць. Это один. Другі аспект. Вы закранулі такую катэгорыю, як сродкі і інструменты мыслення. Тады, можа быць, не на гэтым этапе размовы я б пра гэта абавязаны быў сказаць, а зараз я мушу спытацца. А вы разумееце, што само па сабе існаванне такіх рэчаў, як аб'ект, прадмет ці рэч у сабе, гэта інструменты нашага мыслення. Канечне, гэта набор катэгорыю, якімі мы уступаем у ўзаемадзеянне з гэтым аб'ектам. Ну, тут тапталагічна атрымоўваецца, але ж з чымсьці ў свеце. І таму, калі гэта інструмент, то яго трэба выбудоўваць. Трэба, каб мы мелі выкшталцонае паняцце аб'екту, і толькі тады мы можам казаць, і мысленне наше больш-менш дысцыплінаванае, выкшталцонасці можа дасягнуць вельмі цяжка, але ж да гэтага трэба імкнуцца. Я менавіта таму спынілася і запыталася пра гэта, што так ці інакш, калі мы думаем пра пэўны генезіс ці паходжанне мыслення, то мы можам ісці ў бок развіцця мозгу і пра гэта разважаць, ці ў бок развіцця катэгорый, схем, і чагосьці іншага, як інструментаў вось гэтых стасункаў. І гэта абсалютна розныя гісторыі мыслення. Розныя гісторыі мыслення. Абодве з гэтых гісторыяў маюць пэўную тэхніку адпаведную, пэўную метадалогію і так далей, і абодвы маюць права на існаванне. Але з іх атрымоўваюцца, разбегаючыся такія дзейнасці. Навука займаецца хутчэй мозгам, і дасягае ў гэтым накірунку шматлікіх поспехаў, а вось філасофія метадалагізуецца і пачынае працаваць вось з гэтымі інструментамі мыслення, у тым ліку і з такімі паняццямі, як аб'ект, суб'ект, дзейнасць, само мысленне. В гэтым сэнсе метадалогія – гэта такая філасофія, якая засяроджвае сваю ўвагу вось менавіта на самым мысленні. І тут яшчэ адно разгалінаванне я павінен пазначыць. Вось калі мы разумеем, што мысленне – гэта такі адмысловы аб'ект, які паўстае у дзейнасці філосафаў і метаdoлагаў, якія назіраюць сістэму суб'екта і аб'екта, іх ўзаемадзеяння, тады атрымоўваецца, што мысленне само – гэта эмерджэнтная якасць дзейнасці, то бок узаемадзеяння суб'екта і аб'екта. Мысленне не існуе само па сабе. Яно абавязкова грунтуецца вось на гэтай сістэме суб'ект і аб'ект. Але так гэта разумелася ще ў 19 стагоддзі. Пра гэта, прынамсі, такі падыход можна прыпісаць в пэўным сэнсе Марксу і
шмат якім падыходам, пачынаючы з Вільгельма Дельтэя, так званая разумеючая сацыялогія, разумеючая псіхалогія, але гэта схема, вось якую я зараз тлумачу словамі, распавядаю. Вось ёсць суб'ект, ёсць аб'ект, ёсць іх узаемадзеянне і ёсць якасць, асобая якасць, якая паўстае з гэтага ўзаемадзеяння, якую мы называем мысленнем, і в гэтым сэнсе мы не можам адарваць мысленне ад узаемадзеяння суб'екта і аб'екта, мы можам разглядаць это ўсё толькі ў комплексе. Усе вось гэтыя складнікі, усе гэтыя чыннікі сістэмы. І з гэтага паўстае сам па сабе ідэальны аб'ект мыслення як прадмет зацікаўленасці метадалогіі. Але гэтага мала. Ёсць яшчэ адна рэч. Калі гэта эмерджэнтная якасць, нейкая эмерджэнтная з'ява, якая паўстае з сістэмных узаемадзеянняў і з сістэмных адносінаў, стасункаў, то яно паўстае. А як яно існуе? І вось калі мы пачынаем разглядаць існаванне, ужо мысленне, то пакласці яго як асобны прадмет, аналітычна пакласці, вычленіць яго з сістэмы і пачынаць разглядаць. А там паўстае шэраг пытанняў і праблемаў. І мы павінны нейкім чынам вылучыць яшчэ адну прастору, у якой увогуле маюць падставы для існавання такога кшталту аб'екта. То гэта за прастора, што вы маеце на ўвазе? Зноў, забегаючы наперад, я магу сказаць, што гэтая прастора ў маіх пабудовах філасофскіх катэгорый мае назву план ідэальнага. Вось ёсць бачны свет. Калі ў эпоху радыкальнага сумнення людзі зразумелі, што тое, што бачыцца, не з'яўляецца тым, што ёсць, і трэба дакопвацца да гэтага. Яны пачалі дакопвацца да гэтага, і куды яны складалі тое, што яны накапалі. І вось тут, калі мы разумеем, што здабыванне маленечкіх спачатку, потым больш грунтоўных ведаў пра тое, які свет насамрэч, а не толькі бачны, не толькі тое, што нам падаецца ў гэтым свеце, то гэтыя здабытыя каштоўнасці, то бок веды, ідэі, аб'екты, мы павінны былі кудысьці складаць, дзесьці іх захоўваць. І стварэнне вось гэтага месца, захавання, здабыткаў мыслення, гэта амаль дэтэктыўная гісторыя. Гэта вельмі цікавая і захапляльная гісторыя сама па сабе, і я часам у яе паглыбляюся і люблю пра гэта выкладаць. Мы яшчэ закранем, напэўна. Але, пачынаючы зноў са старажытнай Грэцыі да 20-го стагоддзя, людзі амаль нічога не ведалі пра гэта. То бок, нават калі ведалі і казалі пра гэта, то большасць філосафаў, навукоўцаў, мысляроў не вельмі звяртала на гэта ўвагу. Усе былі засяроджаныя на гэтай суб'ект-аб'ектнай схеме. То бок, ёсць у свеце две субстанцыі, две інстанцыі. Ёсць суб'екты, якія пазнаюць свет, і ёсць свет, які складаецца з аб'ектаў. І ўсё. Трэцяга нічога не было. Можа быць, калі быць ужо справядлівым, можна ўзгадаць тэалогію і казаць, што ёсць такая канцэпцыя, што свет створаны нейкім надсуб'ектам, і вынік яго працы, яго тварэння, і ёсць тая частка, якую мы называем аб'ектамі, і сам суб'ект, то бок чалавек, таксама створаны гэтым надсуб'ектам. І вось гэты праступаючы яшчэ вельмі прывідны план ідэальнага не так ужо вабіў мысляроў і філосафаў амаль да 20-го стагоддзя. Я ўзгадваю у гэтым плане артыкул Карла Попера пра тры светы, які дадаў да суб'екта і аб'екта, то бок да суб'ектыўнага і свядомаснага ўспрыняцця свету, што ўласціва чалавеку, і існавання аб'ектыўнага свету як такога, дадаў трэці свет, свет веды. І мяне нават зараз цікавіць не тое, што Попер казаў пра гэтыя тры светы, пра свет свядомасці, уяўлення
свету, пра сам свет, які мы ўсведамляем сваёй свядомасці, і трэці, нейкі трэці свет, які ён пазначыў светам веды. Вось тры светы Поппера. Я далей, напэўна, буду это выкарыстоўваць, гэтую трыаду. А зараз вельмі важна наступнае. Што мяне ўразіла ў тэксце самого Поппера? Ён быў сам уражаны і зачараваны сваім адкрыццём трэцяга свету. Тое, што я, чытаючы гэты тэкст, амаль ведаў, то бок гэта, скажем, банальная катэгорія, банальны прынцып самой метадалогіі. І раптам аказваецца, што нават адзін з найбуйнейшых мысляроў 20-го стагоддзя робіць гэта як уласнае адкрыццё. Ён, Карл Поппер, да гэтага дадумаўся. Паколькі я з метадалогіі, з падыходу сістэмадзейнасці метадалогіі гэта ведаў дакладна, я бачыў указанне на гэты трэці свет раней у больш старажытных філосафаў. Пра гэта, як мне падаецца, гаварыў, скажам, Дэкарт. Пра гэта думаў і дбаў Спіноза. І ў Платона я гэта бачу. І гэта тым больш дзіўна, чаму гэтага не бачыў Поппер да пэўнага часу. Ну і тым не менш, вось гэтае філасофскае здзіўленне, якое напаткала Поппер у сваіх развагах метадалагічных, вельмі істотна для працягу нашай размовы. У адрозненні ад навуковай веды, якая, калі ўжо паўстала, то яна ўжо і ёсць, все філасофскія дасягненні, так бы мовіць, такавымі не з'яўляюцца. У іх таксама ёсць сваё месца вызначэння, сваё месца, дзе яны існуюць. Па-за гэтым месцам іх не існуе. Скажем, тры светы Поппера прысутнічалі у маналогах папярэдніх філосафаў. Ну, прынамсі, адзін са светаў, я маю на ўвазе свет веды зараз, пра яго казалі папярэднія філосафы, а Поппер не чуў. То бок ён чытаў маналогі філосафаў, не ўступаючы з імі ў размову. Так вось, калі наука можа існаваць у маналагічных тэкстах, то філасофія ў маналагічных тэкстах адчувае сябе не зусім утульна. Філасофія можа існаваць, і філасофскія дасягненні, філасофскія вынаходніцтвы могуць існаваць толькі ў спрэчках і ў размове. Філасофія, у першую чаргу, гэта размова. Размова людзей з рознымі светапоглядамі, з розным уяўленнем пра свет і размова накіраваная на тое, каб невядомае зрабіць вядомым. Дык усё ж, вяртаючыся да уводзінаў у філасофію ці уводзінаў у размову пра мысленне. А з чаго трэба пачынаць уводзіць у гэты свет мыслення, ў гэтую філасофію? Мы ўжо пачалі. І мы пачалі вельмі правільна. Зараз толькі трэба зрабіць рэфлексіўную адбіўку пра гэта. Давайте. Мы пачалі з вами не, скажем, дапытванне да таго, чым ёсць свет. Мы не высвятлялі з вами таго, чым з'яўляецца чалавек. І я ўстрымоўваўся ад таго, каб тлумачыць вам, што ёсць мысленне. Я ўстрымоўваўся ад адказаў, паказваючы, што нават у самых простых пытаннях крыецца велізарная праблема. І таму мы натхняліся несупадзеннем пытанняў і адказаў, рэплік і працягу гэтых рэплік і так далей. І вось гэтае несупадзенне, вось гэтае рассагласаванне розных рэплік суразмоўцаў з'яўляецца прадметам асобай зацікаўленасці у філасофскай размове. Мы рэфлексуем гэтыя рэчы і разумеем на дадзены момант. Мы не абмяркоўваем, як пабудаваны свет, які ён ёсць. Мы не абмяркоўваем зараз, якія мы. Вы ці я, нейкі іншы чалавек і суб'ект. Мы кажам пра тое, як мы з вами абмяркоўваем свет. І гэта ўжо ёсць філасофская праца. Наша размова ёсць філасофская праца. Але ніколі тое, што ёсць, не з'яўляецца канчатковым. Всё, што ёсць, пазнаецца толькі праз тое,
чым яно мусіць быць. Таму наша размова пра філасофію, пра паўстанне філасофіі, пра маю філасофію, пра тое, што ёсць сучасная філасофія, пачынаецца з нашай увагі да самой размовы, і зараз нам трэба вызначыцца, а куды будзе накіроўвацца гэта размова, і якія яна будзе адступленне рабіць у мінуўшчыну, у будучыню, чым яна з'яўляецца зараз, мы ўжо высветлілі. Зараз мы тады будзем шукаць пачатак гэтай філасофскай размовы, філасофскага разважання у мінулым, каб разумець такую кіруючую зорку на даляглядзе будучыні. Куды мы рухаемся і куды прывядзе нас наша размова. Я паколькі я у гэтай размове той, каго пытаюцца і хто імкнецца даваць адказы пэўныя. Я магу на гэта адказаць. Зараз наша размова павінна рухацца ў накірунку вызначэння таго, што ёсць вось гэты план ідэальнага. Потым, пазначыўшы, пэўным чынам акрэсліўшы гэты план ідэальнага, мы ў ім выбудуем асобае месца. А менавіта ідэальны план. Ідэальны план – гэта тое месца, дзе мы працуем. То бок ад такой пошукавай, ад такой інтэнцыянальнай, але не вельмі дысцыплінаванай размовы, якая была ў першай частцы нашага ўзаемадзеяння, мы рухаемся да больш рафінаванай, дысцыплінаванай, інтэнцыянальна крэсленай, вызначанай размовы, якая можа весціся толькі тады, калі мы гэтую размову з свабоднага абмену думкамі, меркаваннямі і пытаннямі зробім працаю. Зробім тым, што могуць рабіць два філосафы разам, ці філосаф і практык, ці філосаф і зацікаўлены вучань, зацікаўлены слухач, разам на нейкай акрэсленай, абмежаванай пэўнымі рамкамі прасторы. Увесь план ідэальнага мы ахапіць не зможам, філасофія бясконцая. Мы можам акрэсліць гэта рамкамі, сказаць, што вось у агульным плане ідэальнага мы маем ідэальны план для нашай размовы. Мы метадалогіі гэта на жаргоне нашым называем верстак. На гэтым верстаку мы далей працягнем працу, шукаючы неабходныя нам сродкі мыслення, інструменты, ну і адказы на пытанні, якія нас клапоцяць. Добра, тады наступным разам мы пачнем з тым, каб разабрацца з тым, што ёсць ідэальны план і акрэсліць тое, як з ім працуюць.